магутная сярэднявечная дзяржава Вялікае княства Літоўскае мела ў сваім складзе гістарычныя землі некалькіх народаў. Беларусаў, літувісаў, украінцаў, латышоў, эстонцаў, палякаў, расейцаў. У 16 стагоддзі Вялікае княства злучылася з польскім каралеўствам у канфедэратыўную дзяржаву, Рэч Паспалітую абодвух народаў. Пры гэтым палова тэрыторыі Літвы, менавіта украінскія землі, былі афіцыйна ўключаныя ў склад Польшы. Асноўнымі народамі ў Вялікім княстве засталіся беларусы і літувісы да самага канца, менавіта да падзелаў Рэчы Паспалітай у канцы 18 стагоддзя паміж Расеяй, Аўстрыяй і Прусіяй. Вялікае княства Літоўскае канчаткова перастала існаваць у 1795 годзе, калі тры драпежнікі, тры чорныя арлы, як тады казалі, расейскі, аўстрыяцкі, прускі, правялі трэці падзел Рэчы Паспалітай, канфедэратыўнай дзяржавы Каралеўства Польскага і Вялікага княства Літоўскага. Спробы адрадзіць гэтую дзяржаву ў 19 стагоддзі не прынеслі поспеху, у тым ліку найбольш рэальныя з іх у час напалеонаўскіх войнаў. Аказалася, імператар французаў толькі абяцаў адрадзіць і карону і Вялікае княства Літоўскае з адной мэтай – атрымаць жаўнераў, палякаў і ліцвінаў для вайны супраць Расеі. У тым жа 19 стагоддзі ў нашым рэгіёне цэнтральна-ўсходняй Еўропе пачалі развівацца нацыянальныя рухі і шукаць у мінулым традыцыі сваёй дзяржаўнасці. І вось у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя распачалася дыскусія. Спачатку паміж гісторыкамі расейскімі і польскімі, потым беларускімі і літувіскімі пра тое, чыёй спадчынай з'яўляецца Вялікае княства Літоўскае, які народ мае права назваць яе сваёй. Дыскусія працягваецца да сённяшняга дня, у асноўным паміж літувісамі і беларусамі. Першыя даказваюць выключна літувіскі характар дзяржавы, другія трактуюць Вялікае княства як беларускую альбо літоўска-беларускую дзяржаву. Але як гэта вызначыць? Па якому крытэрыю? Увогуле, ці карэктна навукова такая фармулёўка пытання пра дзяржаву, якой даўно не існуе? Пагаворым пра гэта падрабязней на аснове фактаў, агульнапрызнаных гістарычнай навукай. Вялікае княства Літоўскае, паводле тэрыторыі буйнейшая ў свой час дзяржава Еўропы, існавала 5,5 стагоддзяў, ад сярэдзіны 13 да канца 18. Узнікла каля 1248 года у басейне верхняга сярэдняга Нёмана у гістарычным рэгіёне, які называўся Літва. Дзяржава пачала актыўна разрастацца ад першых дзесяцігоддзяў 14 стагоддзя у часы гаспадарання вялікага князя Гедыміна. Пры ім Вялікае княства Літоўскае упершыню ў гісторыі аб'яднала ўсе асноўныя беларускія землі. Наваградчыну, Гарадзеншчыну, Віленшчыну, Полацчыну, Палессе. Пры сыне Гедыміна, вялікім князе Альгердзе, былі далучаны агромністыя прасторы на ўсходзе. Беларускае пасожжа, землі Мсціслаўская, Ржэўская, Кіеўская, Бранская, Падольская. Літва дасягнула найбольшай моцы ў першыя дзесяцігоддзі 15 стагоддзя ў часы гаспадарання Вітаўта. Гэты вялікі князь канчаткова далучыў Смаленшчыну і правёў цэнтралізацыю дзяржаўнага кіравання шляхам ліквідацыі буйных княжскіх удзелаў, якімі кіравалі яго сваякі з роду Гедыміна. Пасля Вітаўта Вялікае княства Літоўскае заставалася вядучай дзяржавай усходняй Еўропы. Але ад сярэдзіны 15 стагоддзя паступова пачало губляць уплывы ў рэгіёне на карысць Масквы. Да гэтага прычынілася доўгае, але няўдольнае кіраванне вялікага князя Казіміра Ягайлавіча ў 1440-1492 годах, які быў выбраны таксама польскім каралём і амаль усё жыццё займаўся справамі Польшы, занядбаўшы знешнюю палітыку Літвы. Маскоўская дзяржава паступова падпарадкавала бліжэйшыя да сябе княствы, потым пачала распраўляцца з саюзнікамі Літвы, Вялікім Новгарадам і Цверам. Смерць вялікага князя Казіміра у 1492 годзе запачаткавала адкрытую агрэсію Масквы, якая за 3 дзесяцігоддзі
адабрала Вялікае княства Літоўскага 1/3 дзяржаўнай тэрыторыі. Падчас чарговага маскоўскага наступу ў Лівонскай вайне 1558-1583 гадоў Літва была змушана пайсці на унію з Польшчай і стварэння агульнай дзяржавы Рэчы Паспалітай. Пасля часовага адступлення Масквы ў выніку паразы ў інфлянскай вайне і ўнутранай смуты пачатку 17 стагоддзя яна аднавіла наступ у сярэдзіне 17-га і не спынілася, пакуль канчаткова не знішчыла Рэч Паспалітую ў выніку 3 падзелаў 1772, 1793 і 1795 гадоў. На працягу 17-18 стагоддзяў арыстакраты ўсіх народаў Рэчы Паспалітай, літувійскага, беларускага, украінскага, не толькі пераняла залатыя вольнасці польскай шляхты, але прайшла спачатку моўную, потым свядомасную канверсію ў польскую культуру. У 19 стагоддзі шляхта рознага паходжання земляў былой Рэчы Паспалітай ужо амаль цалкам усведамляла сябе палякамі. Украінцы, беларусы, літувісы у 19 стагоддзя вайшлі як гэтак званыя сялянскія народы, пазбаўленыя сацыяльных элітаў. У гэтым стагоддзі пачалі зараджацца нацыянальныя рухі, якія набралі сілы ў пачатку 20 стагоддзя, асабліва пад канец Першай святовай вайны. Тады з'явілася рэальная перспектыва стварэння нацыянальных дзяржаў, і нацыяналісты з розных краінаў шукалі ў гісторыі доказаў на існаванне уласнай традыцыі дзяржаўнасці. На спадчыну Вялікае княства Літоўскага заявілі прэтэнзіі, акрамя палякаў і расейцаў, яшчэ літувісы і беларусы. Літувісам праз збежнасць міжнародных абставінаў удалося апярэдзіць беларускі рух, захаваць незалежную дзяржаву ў міжваенны час. За 20 гадоў незалежнасці мужы стану Літувійскай рэспублікі увялі пераканання пра гістарычную Літву як выключна літувійскую дзяржаву ў масавую свядомасць суграмадзянаў. Беларускія нацыянальныя дзеячы такой магчымасці не мелі. З навуковага пункту гледжання такая пастаноўка пытання менавіта якому сучаснаму народу належыць Вялікае княства Літоўскае некарэктная. У такой фармулёўцы крыецца лагічная памылка, якая называецца мадэрнізацыя гісторыі. Гэта значыць, у далёкае мінулае пераносіцца наша сучаснае ўяўленне пра дзяржаву. Сярэднявечная дзяржава не была нацыянальнай, як правіла, шматэтнічнай, і яна не будавалася на нацыянальнай аснове. І літувійскі, і беларускі народы ў сярэднявеччы толькі пачыналі фармавацца, былі падзеленыя на рэгіёны тэрыторыі племянных супольнасцяў. Сучасныя назвы за імі замацаваліся толькі пад канец 19 у пачатку 20 стагоддзя. Дзяржаўная арганізацыя Вялікае княства Літоўскага, вялікія князі, паны рада і іншыя не мелі на мэце будаваць менавіта літувійскую або беларускую дзяржаву. Яны стваралі тыпова феадальную іерархічную дзяржаўную арганізацыю, аб'яднаную вакол асобы манарха, у нашым выпадку вялікага князя Літоўскага. І феадалы, і сяляне у такой дзяржаве маглі быць самага рознага этнічнага паходжання, галоўнае, каб яны выконвалі свае грамадскія функцыі. Як тады было сфармулявана яшчэ ў сярэднявеччы, сяляне працуюць, рыцары ваююць, святары моляцца. Для абслугі дзяржаўнага жыцця выкарыстоўвалася культура і мова найбольш развітая з тых, што былі ў наяўнасці. На прасторах Вялікага княства Літоўскага такой мовай і культурай стала беларуская. Вядома, што і беларускі, і літувійскі народы на працягу 17-18 стагоддзяў страцілі сваю сацыяльную эліту. Шляхта, у значнай ступені мяшчанства праз самапаланізацыю станавіліся палякамі. Тое самае адбывалася і з іншымі народамі цэнтральна-ўсходняй Еўропы, напрыклад, са славакамі, славенцамі, украінцамі, нават чэхамі. У 19 стагоддзя гэтыя народы ўвайшлі як так званыя сялянскія народы. І іх адраджэнне фармавалася, нацыянальныя рухі фармаваліся на аснове традыцыйнай народнай сялянскай культуры. І праз гэта мы можам навукова скарэктаваць пытанне, праблему пра этнічную прыналежнасць Вялікага княства Літоўскага.
Для выяснення гэтага пытання мы павінны адказаць на два галоўныя пытанні. Ці ўплыў дзяржаўнай арганізацыі Вялікага княства Літоўскага на традыцыйную культуру літувісаў і беларусаў быў свядомым? І другое пытанне, ці гэты ўплыў быў больш спрыяльным для аднаго этнасу і менш спрыяльным для этнасу другога? Няма ніякіх звестак пра тое, што дзяржаўная арганізацыя Вялікага княства Літоўскага свядома ўплывала на этнічную сітуацыю, падтрымлівала некую народную культуру адну і прыгнятала, дыскрымінавала іншую. Але для абслугі дзяржаўнага жыцця яна брала тую культуру, якая была больш развітая сярод усіх культураў у краіне. У 13 стагоддзі, у сярэдзіне 13 стагоддзя, калі ўзнікала Вялікага княства Літоўскае, літувіскі этнас быў пераважна няхрышчаны, не ведаў пісьмовасці, не ўмеў будаваць гарады, мураванай архітэктуры. А ўсё гэта было ў беларусаў. Натуральным чынам старабеларуская культура, сістэма права, мова, адміністрацыі была прынята як дзяржаўнай у Вялікім княстве Літоўскім. Вядома, што літувіская пісьмовасць з'явілася толькі ў 16 стагоддзі. І праз выкарыстанне гэтай культуры, беларускай культуры ў дзяржаўным жыцці, аб'ектыўна эта культура узмацнялася. Як зазначыў канцлер Леў Сапега у прадмове да знакамітага статуту літоўскага трэцяга выдання, не обчым якім языком, але сваім власным права спісаныя маем. І каждага часу, чаго нам патрэба, ку адпору всякай крыўды ведачы можам. Адсюль вынікае выснова, што, нягледзячы на адсутнасць свядомага ўплыву дзяржаўнай арганізацыі Вялікага княства Літоўскага на развіццё этнічнай сітуацыі, праз выкарыстання ў штодзённым жыцці і дзяржаўным і прыватным беларускай мовы, эта арганізацыя аб'ектыўна працавала на развіццё беларускай мовы, беларускай культуры і была больш спрыяльнай беларушчыне, чым літувіскай культуры і мовы. Адказ на другое пытанне менавіта пра большае ці меншае спрыянне дзяржаўнай арганізацыі Вялікага княства Літоўскага культуры традыцыйнай народнай літувісаў ці беларусаў можам высветліць асобна ад адказу на пытанне першае. Эти народы доўгі час жылі і жывуць у блізкім суседстве. І калі змяняліся арэалы, граніцы аднаго этнаса, это заўсёды адбывалася коштам другога. І вось калі мы прасочым на працягу гісторыі Вялікага княства Літоўскага, як змянялася этнічная літувіска-беларуская мяжа, мы можам высветліць, каму аб'ектыўна дзейнасць этой арганізацыі была больш спрыяльнай. Так вось эта мяжа, этнічная мяжа паміж беларусамі і літувісамі, добра вывучаная асабліва пасля Другой световай вайны мовазнаўцамі, гісторыкамі, этнографамі, археолагамі. І высветлілася, што на працягу больш чым 500-гадовага існавання Вялікага княства Літоўскага арэал традыцыйнай беларускай культуры ці этнічны арэал беларусаў значна пашырыўся коштам арэалу літувіскага. Напрыклад, ад 14 стагоддзя мяжа прыблізна, это не была такая мяжа лінейная, была кантактная зона, але яна прабягала прыблізна ўздоўж Нёмана, на поўнач ад рэчышча Нёмана, так званая лінія Сафарэвіча. Так вось да 18 стагоддзя, у 19 стагоддзі ўжо, пры канцы існавання Вялікага княства Літоўскага, эта мяжа ўжо сягала за Вільню да самай Жамойці. Это значыць, на працягу 500-гадовага існавання Вялікага княства Літоўскага аб'ектыўна існаванне гэтай дзяржаўнай арганізацыі аказалася больш спрыяльным для этнасу беларускага, чым для этнасу літувіскага. Не думаю, што нам удасца дамовіцца з суседзямі-літувісамі хаця б пра наша роўнае агульнае права на спадчыну Вялікага княства. Это здавалася магчымым у пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя пасля здабыцця незалежнасці. Гісторыкі дзвюх краінаў сабраліся і вырашылі: так, это наша агульная спадчына. Але потым прыйшоў Лукашенка, вярнуў савецкія падручнікі і літувісы ад супрацы адмовіліся. Сёння галоўная, на маю думку, праблема літувіцкай гістарыяграфіі – ўсё ўзрастаючая спрэчнасць паміж іхняй выразна патрыятычнай, але састарэлай канцэпцыяй гісторыі Вялікага княства Літоўскага і сучасным станам веды пра гэтую дзяржаву. Гэта заўважана ўжо на міжнародным узроўні. Адзін з вядомых спецыялістаў, прафесар Ельскага універсітэту Тимоці Снайдер, канстатуе:
Літоўскія патрыёты ў пошуках выйсця звярталіся да ўяўнага Вялікага княства Літоўскага. Яны адмовіліся ад рэальнай пераемнасці з традыцыі ранняга новага часу на карысць міфа пра сярэднявечную Літву. І той жа аўтар пра беларусаў напісаў: «Калі б поспех залежаў ад вернасці традыцыям Вялікага княства ці ад колькасці носьбітаў мовы, беларусы мелі б больш падставаў для аптымізму, чым усе астатнія. Але мусім спрабаваць зноў і зноў дамовіцца з літовісамі, бо гэта нашы бліжэйшыя суседзі. І такая дамова будзе тым больш верагодная, чым больш мы будзем пашыраць вывучэнне Вялікага княства Літоўскага, прыцягваць да яго маладыя і здольныя кадры. Маючы за плячамі моцны навуковы даробак, дамаўляцца лягчэй, бо ў гэтым свеце ніхто не любіць і не слухае слабых».